Да нарыхтоўкі буракоў у адкрытым акцыянерным таварыстве «Маладая гвардыя» прыступілі амаль тыдзень таму. Чакалі, пакуль павялічыцца цукрыстасць карняплодаў. Зараз яна складае 14,8%. У верасні была 13%. На сённяшні дзень работа ідзе на ўрочышчы помпавая станцыя, дзе засеяна 85 гектараў гатункам казіміра. Усяго ж уборачная плошча ў гаспадарцы 225 гектараў. Валовый сбор ожидается в пределах 12 тысяч тонн. Госзаказ у нас 11 тысяч тонн, мы его выполним это без всяких вопросов и проблем. У нас немного гибридов. Это так называемый Джаконда и Казимира. На поле комбайн ропа высокатехналагічная тэхніка дазваляе выконваць работу якасна. Дарэчы, тэхніка працуе не толькі на полях гаспадаркі, але і дапамагае дзвюм іншым. У камбайна некалькі форм хода, што дазваляе пастройвацца да тыпу поля і глебы. Пры дапамозе прыстасаванняў буракі чысцяцца і ад батвіння. Хотелось бы быстрее убрать, потому что погода, как вам сказать, она ждать не будет. Все зависит от нас, как мы приложимся. Если все хорошо, грубо говоря, в среднем в сутки 30 гектар можно выработать. Усяго ж в обласці ўжо прыбрана 9120 гектараў, звыш 55% плошчаў, адведзеных пад цукровыя буракі. Нарыхтавана каля 400 тысяч тонн. Срэдняя ўражайнасць 436 цэнтнераў з гектара. Нарыхтованыя буракі трапляюць на Жабінкаўскі цукровы завод, дзе акрамя нарыхтоўкі цукру застаецца ежом, якія гаспадаркі пасля выкарыстоўваюць у якасці корма для жывёлы. Усе работы па нарыхтоўцы буракоў сёлета ў рэгіёне плануюць завершыць да 7 лістапада. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».